Весці, семінар, які мы назвалі «Майстэрня свамовы. Мысліць па-беларуску». Ну, у адрозненне ад нейкіх курсаў лекцый, гэта будзе такі вельмі свабодны фармат, дзе я разлічваю на ваш максімальна актыўны ўдзел. Мабыць, першае, пра што мы гаворым, пра сам фармат гэтага семінара, што мы ад яго чакаем. У прынцыпе, нарадзіўся ён, колькі там, гадоў, мабыць, 6 таму, ці 5, калі мы з сябрамі вырашылі перакладаць граматыку Паніні на беларускую мову. Я тады палічыў, колькі чалавек у Беларусі ведае санскрыт і можа яго перакладаць. Уласна, колькі у мяне ёсць вучняў, у маіх вучняў, і аказалася 8 чалавек. І ў граматыцы Паніні таксама было 8 раздзелаў. Я падумаў: о, адзін месяц кожнаму па раздзелу, праз месяц у нас ёсць граматыка Паніні па-беларуску. Ну, у выніку мы так і не скончылі гэту працу яшчэ. Прайшло ўжо, ну, колькі гадоў. Мы пачалі сустракацца кожны тыдзень ці 2 тыдні і абмяркоўваць практычныя пытанні перакладу. Пакрысе мы іх вырашылі, перанеслі ўсе гэтыя свае абмеркаванні анлайн, зрабілі Google групу, пачалі дзяліцца там дакументамі, рэдагаваць іх супольна. І замест тэхнічных пытанняў пачалі вырашаць такія пытанні больш цікавыя. У нас узнік такі традыцыяналісцкі семінар, дзе кожная наша сустрэча была прысвечана асаблівай тэме. Ну, так у нас было такія самыя важныя складнікі. Вот нам трэба было перакладаць на беларускую мову. У нас была задача практычная. Мы перакладалі старажытныя тэксты. Спачатку гэта была граматыка Паніні. Пасля я пачаў перакладаць Бхагавад-гіту. І мова для гэтага абсалютна не падыходзіла. Перакладаць на тую беларускую мову, якую мы вывучылі ў школах, сакральны тэкст, якому 3-5 тысяч гадоў, было немагчыма. Яна была мова для гэтага, здавалася, абсалютна непрыдатная. І ўвогуле доўгі час я думаў, што перакладаць з санскрыту на беларускую мову занятак абсалютна марны і безвыніковы. Увогуле, проста таму, што мяжа паміж старажытнай мовай і сучаснай вельмі вялікая. Вось. Але усё-такі задача у нас была, і мы шукалі спосабы, супольна вырашалі пытанне, як нам перакладаць. Пачаў з перакладу граматыкі. І другі складнік — гэта была наша такая вялікая павага да традыцыі старажытнай. Павага традыцыйнага аўтарытэту і ўвогуле установка на тое, што традыцыя валодае пэўнай мудрасцю, якую можна успрыняць, толькі маючы да яе павагу. Бо адпаведную эмоцыю. Вось гэты семінар ён працягваўся, мабыць, 2,5 года. Спярша мы сустракаліся ў Менску, то на адной кватэры, то на іншай. Вось, пасля перанеслі на Мінскае мора і на беразе Мінскага мора тожа распалілі агонь, вось, і размаўлялі пра розныя тэмы. І помню той дзень, калі ўзнікла слова «свамова». Па-мойму, гэта быў семінар, на якім мы разважалі пра тое, што такое сэнс і форма. Уласна, праблема была ў тым, што калі мы перакладаем, у нас няма беларускіх слоў, нам здавалася, іх не хапае. І мы пачалі іх шукаць, ставіць проста задачу па перакладзе таго, што ў беларускай мове мы карыстаемся запазычаннямі, на беларускую мову. А як бы мы па-беларуску маглі бы назваць сэнс, лацінскае слова, і форму, лацінскае слова? І вось тады Ігар, падрыхтаваўшы той семінар, Ігар Кулікоў, і прынёс. 16 словаў, якімі ён мог бы назваць форму, і 16 словаў, якімі мог бы назваць сэнс. І мы былі вельмі ўражаны тым, насамрэч, якім багаццем мова валодае, і тое, што мы лічым яе там, беднай, неадпаведнай, то справа зусім не ў мове, а ў нашым да яе стаўленні. У нас наша установка, з якой мы вывучаем мову, яна закрывае ўсе магчымасці. Як толькі мы мяняем гэта гледзішча, гэтыя магчымасці зноў адкрываюцца. І, в прынцыпе, з таго часу наш семінар цалкам змяніў свой напрамак. Вот гэты ідэя перакладаць на іншую беларускую мову, на тую беларускую мову, на якой усё немагчымае магчыма, ідэя зрабіць зусім іншую граматыку беларускай мовы, якая гэтыя ўсе магчымасці разняволіць і зробіць магчымым немагчымае, ідэя чыстай беларускай мовы без запазычанняў, якая можа назваць усё сама, вот яна нас вельмі захапляла. Наш пераклад Паніні таксама ў выніку цалкам змяніўся. Мы пачалі перакладаць тэрміны, якія раней лічылі неперакладальнымі. І за 2 гады ўвогуле мы самі цалкам змяніліся. У нас быў тады завершаны, я завершыў пераклад Бхагавад-гіты. Ігар вось зараз выдае пераклад Рыгведы. Нам атрымалася зрабіць стыль перакладу. Стыль перакладу са старажытнай мовы. І для мяне найбольшая аналогія была з Кірылам і Мяфодзіем, святымі, которые перакладалі Біблію на славянскую мову. Я разумеў, насамрэч, якая перад імі стаяла задача, робячы нешта аналагічнае, і разумеў, насамрэч, што менавіта яны зрабілі, каб гэты пераклад стаў магчымым. Яны, па сутнасці, стварылі цэлую мову побач з той мовай, якая гэты святарны тэкст несла, каб можна было аналагічна трансляваць гэтыя зместы. Тое самае для перакладу Бхагавад-гіты давялося ствараць яшчэ одну беларускую мову, на якую можна яе перакладаць. Гэта была такая, власна, перадгісторыя, як увогуле з'явіўся наш семінар, з'явілася ідэя свамовы і вакол чаго гэта ўсё канцэнтравалася. І у нас тады ўжо з'явілася жаданне перанесці гэты семінар у горад з нейкіх такіх умоваў абсалютна нефармальных, дзе кола сяброў сустракаецца, размаўляе пра філасофію на беразе Мінскага мора, у нейкае памяшканне, дзе гэтым можна падзяліцца з больш шырокім грамадствам ідэі. Ну і вось, уласна, тое, што я хацеў бы ад гэтага семінара, каб гэта адбылося, каб мы маглі вось той семінар працягнуць тут, каб ён пры гэтым не згубіў сваёй такой нефармальнасці, каб мы адчувалі сябе проста колам сяброў, якія размаўляюць. І каб пры гэтым все-таки у нас была сувязь з культурай, каб тое, што мы прамаўляем, магло заставацца і узбагачаць беларускую культуру. Вось, ну, пачнем з таго, што давайте пазнаёмімся. Я ўжо сказаў, што я Міхаіл Баярын, я займаюся лінгвістыкай, філасофіяй, многа гадоў выкладаў санскрыт, напісаў падручнік санскрыту. Ну, мабыць, вы крыху цікавіцца, калі прыйшлі на гэты семінар. Пачнём. Ну, крыху сябе прадстаўце, не знаю, на хвілінку, мабыць, так, каб мы маглі запомніць, хто з нас хто. Меня зовут Ирина Шиндлер. Ну, по профессии, что же? На самом деле, что хочется. Что хочу? Ну, якое я дачыненне маю да беларускай мовы. Ну, я хутчэй, ну, цяпер магу сказаць, што хутчэй я, мабыць, аматар цяпер беларускай мовы, я не прафесіянал. Хаця першая вышэйшая адукацыя моя была лінгвістычная, але, ну, у прынцыпе, я цяпер, у мяне там яшчэ некалькі адукацый ёсць. У прынцыпе, я займаюся прафесійна, я займаюся дызайнам. На дадзены момант, але ну, вось, можа, праз Кацю, праз дачку захавалася ці, ну, неяк узнікла такая вось любоў да мовы і жаданне нейкім чынам несці гэтую мову да людзей і, у прынцыпе, на ёй размаўляць. Ну, вось неяк так. Дзякую. Мяне завуць Настасія Панфілава. Я зараз навучаюся ў Акадэміі навук, Інстытут мовы і літаратуры. Ну, я філолаг па адукацыі. Зараз яшчэ працую юрыдычным рэдактарам. Вось чаму, ну, абрала гэты семінар, таму што спрабую пісаць дысертацыю па тэме рэцэпцыя філасофскага ў сучаснай беларускай прозе. Вось. Ну і вашы творы, творы Ігара Кулікова з'яўляюцца аб'ектам майго даследавання. Дзякую. Зміцер Паромінскі, па адукацыі філолаг, па роду заняткаў праграміст, зараз бізнес-аналітык. Ну, цікаўлюся мовай наогул з часу навучання. Так, таму здесь. Я Вольга Мажароўская. Я ўсходазнаўца па адукацыі. Вось, мне ў універсітэце пашчасціла вывучыць некалькі моў. Зараз больш займаюся лінгвістыкай і камп'ютарнай лінгвістыкай. Дзякую. Міхаіл. Мяне завуць Ігар Кулікоў. Я буду не толькі слухачом, але і таксама судакладчыкам на гэтым семінары. Пра сябе магу сказаць, што таксама па адукацыі філолаг, як бы, трошкі недароблены, праўда. Займаюся выкладаннем англійскай мовы, вывучэннем санскрыту, напісаннем тэкстаў розных. Ну і ў тым ліку праектам «Свамова». Да, аўтар самога слова. Да, я, дарэчы, прыдумаў сабе яшчэ на вахце Мітрабуду ноччу. Меня зовут Сергей. Вот. Я слыхал о вас очень давно. У меня есть друзья, которые посещали ваш семинар. И они рассказывали много очень интересного. Я был на ваших лекциях, также мне было интересно. И вообще вот эта идея Свамовы и этого письма орнаментом, она меня очень вдохновляет, но я был на вашем курсе несколько лет назад, и все, что там было, мне казалось очень скучным, я до конца его даже не дослушал. И вот я до сих пор живу в этом парадоксе. И этот парадокс как-то вообще, ну, можно сказать так, сопровождает всю мою жизнь, в том смысле, что мне не даются языки. Мне кажется, изучение языков — это очень скучно. Вот. Но, с другой стороны, то, что можно сделать языком, меня завораживает. И вот, собственно, вот с этим я и пришел на этот семинар. Это некая еще попытка проникнуть вот в то великолепие, которое вы делаете, которое мне не получилось в прошлый раз. Дзякую. Ласка. Сяргей Прыёмка. Па адукацыі тэхнік-механік. Ну, да літаратуры маю такое невялічкае дачыненне, спрабую пісаць вершы, нешта ўжо выдаў. Вось. Ну, конечно, жывучы ў расійскамоўным асяроддзі, 45 гадоў напісаць першы верш на беларускай мове, конечно, дзіва было. Вось. Ну, конечно, не хапае ведаў. Таму прыйшоў на курс. Ну, я Алег Жлудка, удзельнік семінару «Свамовы», мабыць, з самага яго пачатку. Вось. Ну і, уласна кажучы, цікавасць да ўсяго, што мы абмяркоўвалі, яна нікуды не падзелася, і таму я зноў тут. Па адукацыі я таксама філолаг. І гукольны. А, ну, гэта таксама другая сфера маіх зацікаўлення. Алег яшчэ вялікі знаўца тэорыі музыкі. Не такі ўжо вялікі, насамрэч. Ласка. Я Ганна Комар, я лінгвіст па адукацыі. Праўда, так. Я пішу вершы і перакладаю з англійскай мовы на беларускую. Гэта пачалося з, ну, і 2 гады таму я. Пачала вучыцца, не, 3 гады ў беларускім калегіуме, і з таго часу адбыўся мой пераход на беларускую мову. Я ўсё яшчэ ну, у пераходным такім перыядзе, можна сказаць. Мовы мне не хапае, ну, мне рэальна не хапае часам слоў, таму я вось хачу яшчэ глыбей як бы акунуцца ў гэта, так, яшчэ глыбей даследаваць мову, каб лепш яе адчуваць, каб лепш яе разумець, размаўляць, тому што мова для мяне — гэта інструмент такі пошук. Ну, з дапамогай мовы я пачала ўнутрана змяняцца, я веру, што гэта такі інструмент самаідэнтыфікацыі і самарэалізацыі. Дзякую. Меня зовут Иван Евгений. По образованию я программист, инженер-программист. Вот. Ну, если говорить про мой интерес к свамове, то есть я в целом концепцию понимаю, мне она кажется очень такой амбициозной, и ну вот даже сейчас, ну, мне язык в целом нужен как некий инструмент решения таких практических задач, наверное, связанных где-то там со схватыванием истины, ну, в языке. Ну и чтобы не ходить далеко, вот мы прямо сейчас имеем такую проблему, мы должны назвать, ну, как бы мы назвать должны один раздел нашего сайта, и мы не можем подобрать слово из русского, белорусского языка. На английском ближе всего это челлендж. Ну, вот. И вот, ну, слова там из нашей, они не подходят, потому что они не... Ну, как бы, вот. Ну, и вот такие задачи приходится решать постоянно, чтобы вот схватывать какую-то суть, смысл, и вот я надеюсь, что я тут что-то получу, какие-то инструменты для этого. Дзякую. Мяне завуць Кацярына Масе. Я атрымоўваю в дадзены момант лінгвістычную адукацыю. І свамова для мяне ўяўляе як творчы, так і навуковы інтарэс. Навуковы, таму што я цікаўлюся ўвогуле рознымі праблемамі мовы, у прыватнасці словатворчасці, і цяпер якраз пішу навуковую працу на гэтую тэму. Творчы, таму што я таксама практыкую паэзію, і ў пэўны момант я пачала заўважаць, што як бы вось тыя межы, якіх я працую, мне ў іх шчыльна становіцца, скажем, вось гэта стаўленне да мовы, пра якое вы казалі, абмежаванае. І мне хочацца шукаць новыя рэсурсы, каб удасканальвацца менавіта ў творчасці. Ну, калі мы забываем, каго мы зовут, потом мы спокойно можем переключить, надо чуть поздно, когда мы будем неудобно находиться, не в одно добра ведаць. Значит, план у нас такі. Зараз будзе кароткая такая, нешта накшталт лекцыі уводнай. Пасля мы заплануем, што мы будзем рабіць далей. Спрабуем нават папярэдне раздаць некаторыя заданні на тыдзень, два, тры наперад. Ну што, лекцыі у нас будзе всего дзве. Это будзе сёння і наступны раз. Будзе Ігар Кулікоў раскажа пра этымалогію. А ўсё астатняе будзем рабіць мы ўсе разам. Вы. А я был таким же самым удзельнікам, насамрэч. Вот это, ну, у меня есть, где есть некий один активный человек, и все остальные пассивные. Это как раз той выпадак, когда мы маем быць аднолькава актыўнымі. Это прастора для размовы і для ўзаемаразумення, дзе могуць нараджацца цікавыя ідэі, паўставаць у працэсе нашых зносін. Это не просто место, куды нехта адзін прынес нешта гатовае, раздаў там, і ўсё. Сапраўды, кожны, хто там чытаў дыялогі Платона, ён разумее, наколькі ў размове людзей можа нараджацца цуд разумення. І я асабіста быў сведкам нараджэння такіх цудаў разумення много раз. На нашым семінары. Я вельмі спадзяюся, што вось гэтыя гукі ад нас не пакіне, будзе з намі. Што я першае хацеў сказаць? Тое, што мову мы ўсе атрымліваем у спадчыну ад бацькоў, дзядоў, продкаў, так ці інакш. Мову мы вывучаем. І вывучэнне мовы, ну, само па сабе азначае, што мова — гэта пэўнае знанне, гэта нейкія веды. А вот лінгвісты кажуць, што мова — гэта сістэма знакаў. А знакі — гэта тое, што нешта азначае. А калі гэта яшчэ і сістэма, то вось нейкая сістэма знання. Вот, вывучэнне мовы — гэта вывучэнне пэўнай мудрасці. Вот мы нарадзіліся, былі без мовы, пасля сталі з мовай і атрымліваем доступ да спадчыны чалавецтва такім чынам. Акрамя таго, калі мы вывучаем мовы, то бачым і парадак. Гэта вельмі важна, што там ёсць парадак, які сведчыць пра тое, што за гэтым стаіць розум. Мова, вывучэнне мовы кажа пра тое, што за ёй стаіць пэўны розум. А яшчэ моваў шмат, і гэты розум, который стаіць за рознымі мовамі, ён розны. Наша вывучэнне мовы, яно, в прынцыпе, гаворыць, што мы маем справу з пэўнай мудрасцю папярэднікаў. Але ёсць другі аспект мовы, акрамя таго, што яна даецца ў спадчыну, мы вывучаем нейкае знанне, мова яшчэ змяняецца і развіваецца. Ну, в прынцыпе, і розум. Розум змяняецца, ён не статычны. Можна нават так сказаць, што змяняецца розум, змяняецца і мова. І мы маем перад сабой не мову такую, якая она была там ад пачатку, а мову много разоў змененую. Мы маем мову, якая тысячу разоў змянялася. Але калі мы шукаем там мудрасць і парадак, то мы перш за ўсё бачым следы нейкага першапачатковага парадку. Што гэты розум, который стаіць за стварэннем мовы, гэтая мудрасць, яна там ёсць. Што, в прынцыпе, жадаючы яе адтуль узяць, гэта магчыма. Яна зацёртая рознымі зменамі. Ну, там, бачым, што парадак мовы змяніўся не адзін раз. Мы запазычылі много розных словаў іншых моваў. Мы не разумеем большую частку мовы, на якой самі гаворым. Чаму гэта стол называецца столом, чаму столь называецца столью, чаму гэта кампутар, чаму гэта кубак, чаму кубак называецца кубкам. Для сучаснага чалавека гэта ўсё абсолютно цёмны лес. Але быў час, калі мова была празрыстай. Калі было абсолютно зразумела, чаму кубак называецца кубкам, стол столом. Тады, калі розум і парадак мовы, яны вось супадалі. І калі мы запытваемся ў мовы пра мудрасць, мы гэта робім таму, што яна, в прынцыпе, з'яўляецца мудрасцю і знаннем. То бок яна не проста для нас, да, а ўвогуле. Яна па сваёй прыродзе такая. Мова — гэта вось банк такіх знанняў чалавецтва. І нічога дзіўнага ў этымалагічным мысленні няма, таму што яно і ёсць мысленне. Калі мы мыслім мовай, мы проста мыслім да канца, калі мыслім этымалагічна. Этымалогія — гэта пошук мудрасці ў мове. Гэта нейкая прэзумпцыя таго, што за мовай стаіць нейкі першапачатковы парадак, што мова першапачаткова была нейкая ідэальная, і ў гэтым ідэальным пабудове мовы ёсць пэўнае ідэальнае знанне. Яна не хаатычна склалася абы як, у выніку эвалюцыі, да? А што за ёй стаіць пэўнае аўтарства. Мову стварылі продкі, якія ўклалі ў яе сваё знанне, і таму мы бачым у ёй гэты парадак, абсалютна не хаатычны, абсалютна сістэмны. І вось гэтая прэзумпцыя, она дазваляе Мысліць этымалагічна. Пытацца ў мове пра нейкае знанне, яго атрымліваць. Ну, якія з гэтага наступствы? Вот, напрыклад, ці маюць сэнс гукі мовы? У слове «кубак», не знаю, гук «к» мае сэнс ці не мае? Вот, сучасныя лінгвісты кажуць, што гукі сэнсу не маюць, яны толькі сэнсы адрозніваюць. Яны адрозніваюць фанемы. То есть маюць проста нейкую сістэму апазіцыі. Але калі мы паглыбляемся ў гісторыю мовы, то рана ці позна мы прыходзім да стадыі, калі гукі мелі сэнс. Калі альфабет утвараў карані, а з каранёў далей утвараліся словы. То бок была нейкая стадыя такого моўнага розуму, на якім тое, што зараз бессэнсоўна, было сэнсоўна. І гэта таксама пэўная мудрасць, гэтая вся фонасемантыка, якая для таго, каб яе зрабіць яўнай, патрабуе таксама прэзумпцыі мудрасці. Што мова гэта не проста выпадковы набор сувязяў, а ён абсолютна не выпадковы. За ім стаяць аўтары. Па Платону гэта такія ономотеты. Это імядаўцы. Першыя людзі, якія давалі рэчы імёна, імёны рэчам. Або ў Рыгведзе яны называюцца, гэты працэс называецца намадгея, наданне імёнаў. І гэтыя першыя людзі называюцца рышы. Продкі людзей называюцца рышы, першыя паэты, власна, і стваральнікі ведаў. Гэта яны стварылі гэты ідэальны парадак, які пасля псуецца. Развіццё мовы паводле традыцыі гэта є псаванне без канца. І мы, сучасныя людзі, маем справу не з мовай, а з нейкім такім сурагатам нейкіх выпадковых зменаў. А старажытны чалавек меў справу з нейкім вось чыстым, ідэальным варыянтам мовы. Адпаведна, знанне, якое там взяла, оно было празрыстым, ясным, свет быў відавочны, празрысты, а пасля адбываецца такое зацемненне. Платон пра гэта кажа ў дыялогу Кратэр, дзе ён пачынае з таго, што ні чарта не зразумела, чаму Атэна называецца Атэнай, Зеус называецца Зеусам, імёны богоў нават не зразумелыя. І кажа, што, мабыць, у барбараў захавалася нешта нават лепей. Вось. І вінаваціць, дарэчы, паэта. Такім не надта акуратна дачыненні з мовай, абы прыгожа было. Можна змяняць гукі як заўгодна. Вось. Значит, я вельмі караціў дыялог. Рэкамендую вам до наступнага занятку прачытаць дыялог Платона Кратил в якасці падрыхтоўкі да такого этымалагічнага мыслення. Кратил. Ён не надта вялікі, але там выказваюцца такія вельмі важныя думкі пра мову і этымалогію. Дарэчы, ёсць па-беларуску ў інтэрнэце версія. Вот и по-белорусски нам все. Как еще раз? Кратил. Кратил? Кратил. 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 Скажыце, ці можна вось цягам вашай лекцыі задаваць па ходу пытанні? Можна, конечно. Вось вы казалі пра гукасімвалізм. А ці не ёсць гэта такое перагукванне з ідэямі вось рускіх футурыстаў? Я думаю, русским футуристам до нас далеко. В том сэнсе, что мы в этом месте разумеем, а они нет. Мы перебирали. Что такое сэнс гука? Сэнс гука — это дзеянне, якое его стварае. Вот у человека есть микрокосмос внутри рта. Ротовая полость, там есть небо, которое небо, и земля, которая... И поміж ними рух, и рухаецца язык. І гэта як тэатральная сцэна, на якой дублюецца все, што адбываецца ў свеце. І гэты дзеянне ўнутры рота стварае адпаведнасць таго, што там. Уверх, тут уверх, там уверх, тут униз, тут униз. Сціснуць тут, гэта там сціснуць. І гук гэта вынік гэтага дзеяння. То бок самы просты сэнс гука гэта дзеянне, якое яго спараджае. Ёсць гукі, которые выбухаюць, да? Так, у іх такі сэнс. Это дзеянне. Ёсць гукі, которые льются, там, вот такие мягкие, там. Гэта і ёсць іх першасны сэнс. А далей ідзе метафора і метанімія. В прынцыпе, а самы першасны сэнс гуку вельмі просты. І з гэтага гледзішча, паколькі каб гук з'явіўся, яго трэба спарадзіць спярша, зрабіць дзеянне, і без дзеяння ніколі не народзіцца гэты гук, то сэнсу ў яго і не можа не быць. У яго ёсць хаця бы ёсць такі генеалагічны крэатыўны сэнс, сэнс яго спараджэння. Так? Таму што інакш яго проста не з'явіцца. Да? То бок, далей можна перашыфраваць гэты гук. Там, ён будзе азначаць не тое, што ён азначае, нешта іншае. Але у такім бэкграундзе сваім, ну, у аснове ён несе гэты стваральны сэнс. Першасны. Ну, в прынцыпе, а паколькі гэта ж цэласны срод, там абмежаваная колькасць дзеянняў можна зрабіць. Вот тут есть полная система. Это такі універсум. Тут не бясконцая колькасць, а замкнёная. Вот это такая основа традыцыйнай філасофіі, што, в прынцыпе, ёсць адпаведнасць двух полаў, вялікага і маленькага. Ёсць мікракосмас, ён цалкам адпавядае макракосмасу. І вось всё, што можна зрабіць тут, всё можна зрабіць і там. І адсюль вынікае традыцыйны сімвалізм гука. Паколькі гэта такі пирог, который можна разрэзаць там на, напрыклад, там 30 частак, то і ўвесь свет можна падзяліць на 30 частак. І ўвесь сэнс можна падзяліць на 30 частак. Так? З гэтага гледзячы, у гука нават проста і не можа не быць такой сітуацыі, што ў яго няма сэнсу. Да? То бок для гэтага проста патрэбны, ну, светагляд, у якім ён сэнс набывае. Конечно, для сучаснага чалавека, который вот з гэтага традыцыйнага свету цалкам вырваны, да, для яго, ну, там, няма сэнсу. А, в принципе, человек в этом сучасным свеце жыве не так долго. Ну, колькі там модерному свету? Ну, там, 200 гадоў, па сутнасці. А все тысячи годов до того человек жил не так, не с таким светаглядам. То, что сэнс страціўся, не означает, что его не было. И как раз этымалогія – это мышление, которое мае презумпцию, что сэнс был, вот, его можно вернуть. Это такая реставрация. А пытанне, а вярнуць сэнс ці пакласці яго? Пластик это пошли. Значит, а что мы маем сегодня? Калі мова раней была такая, этымалагічна чистая, то сегодня она такая, вот, можно сказать, нечистая. Ну что значит нечистая? Она литературная. Вот. В мове есть полная норма. Вот. Есть, кожны з нас гаворыць па-беларуску, і все гаворым па-рознаму. Тым не менш, мы все лічым, што гаворым па-беларуску. Ёсць пэўны нейкі узор, якім мы все параўноўваем сваю мову і кажам, так, это беларуская мова. А гэта ўжо не, напрыклад. А колькі гадоў таксама літаратурнай мове увогуле? Вот. І таксама тыя ж самыя, ну, 200 гадоў. Ну, можа, крыху больш, пачынаючы там, можа, з Рэнесансу, пачынаюць фармавацца літаратурныя мовы. Это означае полную рэвалюцыю нормы. Вот. Нормай стала мова пісьменства, газетаў, часопісаў, пісьменнікаў, літаратуры. Яна пачала выкладацца ў школе, яе пачалі вывучаць дзеці. Нормай стала мова як нешта сярэдняе, нейкае сярэдняе значэнне мноства дыялектаў, у Нямеччыне. І сёння літаратурная норма гэта, в прынцыпе, ну, пэўная выпадковасць. Чаму менавіта такая беларуская мова літаратурная, а не іншая, там, чаму вот, там, сярэдні дыялект, не віленскі, там, не знаю, не магілёўскі. Ну, так склалася. Вот, там, мова Купала і Коласа стала літаратурнай. А ёсць там якімсь мова Янкі Станкевіча, она там не зусім літаратурная. Давайте зачыняць дзверы, потому что на психологию это вельмі ўплывае. Мы задохнемся, если зачынить. Нет? Вось. В прынцыпе, вось, у гэтай літаратурнай форме, якая ёсць сёння, этымалогія, яна зусім не абавязковая. Гэта проста мова, якая павінна быць, абслугоўваць нацыю і рынок, зносіны. А што было раней? Раней норма мовы была зусім іншай. Раней ідэалам мовы была не літаратурная мова, а сакральная мова. Мова святарных тэкстаў, мова ахвярапрынашэння, мова зносінаў з вышэйшым. І, адпаведна, уяўленне, якой павінна быць мова, было зусім іншым. Я бы сказаў, што самы просты крытэрый, які робіць мову сакральнай, гэта чысціня. Вот. Сакральныя мовы — гэта чыстыя мовы. В прынцыпе, тыя мовы, якія мы ўважаем за сакральныя, гэта мовы, якія, ну, практычна на 99% чыстыя і не маюць запазычання. Яны этымалагічна цалкам празрыстыя і зразумелыя. Вот. Іх можна інтэрпрэтаваць, зыходзячы з іх саміх. Вот санскрыт — такая мова. Чым за ўсё там іўрыт, арабская, этымалагічна празрыстыя мовы. Вот. У сярэднявеччы лацінская мова была мовай святарных тэкстаў, і сёння, калі мы ствараем навуковыя тэрміны, мы запазычваем іх з лацінскай мовы, хаця яна нібыта мёртвая. А таму што, насамрэч, лацінская мова была вельмі словаўтваральна свабоднай і дагэтуль дазваляе ўтвараць любыя тэрміны, якія мы захочам утварыць. В адрозненне ад мовы нашай, якая не дазваляе гэтага, таму што мы усталявалі такія правілы. Таму мы і запазычваем са свабоднай мовы не свабоднай. В прынцыпе, пры чым тут чысціня? Чысціня — гэта якраз і ёсць этымалогія. Этыма — это истинное, сапраўднае, а логос — это слово. Сапраўднае значэнне слова. Это этымалогія. Там, дзе мова празрыстая, яна дазваляе, она сама гаворыць пра сябе. Вот. Само слово адкрывае пэўнае знанне пра рэчы, пра з'явы. Власна, вось, калі мы, напрыклад, ідзем у краму выбіраць кубак, то што адбываецца? Мы выбіраем самы лепшы кубак. А што такое лепшы кубак? Мы ж не хочам горшы выбраць. Все хочуць лепшы выбраць. І прас, і пыласмок які-небудзь. Там. Што заўгодна, всё павінна быць лепшым. А лепшым гэта значыць найбольш кубкавым кубкам быць. Самым кубкам. Вот. Найбольш чыстым кубкам. То бок сэнс — это чысціня пэўная. Это вот самы кубак. Всё астатняе искажение кубка. То есть, который максимально на кубок подобный кубок, то и будет выбрано. То бок, мова як сукупнасць гэтых імёнаў, да, за которыми замацавана чысціня сэнсу кубка, чысціня сэнсу, там, не знаю, стола, компьютера. Это сбор чысціні, такая полнота чысціні. І нічога дзіўнага няма, што, в прынцыпе, ідэалам мовы з'яўлялася чыстая мова. Таму што, в прынцыпе, эта ідэя чысціні ў мове, она закладзена вельмі глыбока. Это яе сутнасць. Збіраць чыстае. Чыстае абсалютнае. І што, в прынцыпе, адбываецца, калі мы на гэтым фоне, вот, у сучаснай мове, звяртаемся да этымалогіі? Мы ў пэўным сэнсе робім такую рэвалюцыю. Мы мяняем ідэал. Мы мяняем ідэал літаратурнай мовы на ідэал мовы сакральнай. А у нас-то яе няма, насамрэч, нам яе трэба будаваць. І вот замест рэканструкцыі мы робім канструкцыю тады. Мы пачынаем не проста займацца рэстаўрацыяй нейкіх старажытнага стану мовы, а пачынаем з таго, што ёсць, будаваць сакральную мову. Вот. Паводле тых прынцыпаў, як яна ўладкавана. Вот. Сакральная мова чыстая, да, і мы Пачынаем з беларускай мовы будаваць чыстую мову, каб она была адэкватная, напрыклад, старажытным тэкстам, каб мы маглі на яе перакладаць са старажытных моваў. З адной чыстай мовы на другую чыстую мову. Што тады высвятляецца? Што не мы першыя, насамрэч. Што увогуле беларускі нацыяналізм, ён развіваўся як лінгвацэнтрычны нацыяналізм. Ён увесь быў ад пачатку вакол мовы. Яшчэ ад Францішка Багушэвіча у нас ёсць запавет: «Не пакідайце ж мовы нашай беларускай, каб не ўмерлі». І надалей там, всё 19-20 стагоддзе гэта моўны нацыяналізм. У нас мова — гэта радзіма, у сутнасці, якая стаіць у цэнтры нацыянальнай ідэалогіі. І адной з самых цікавых з'яваў беларускага нацыяналізму з'яўляецца пурызм. Ідэя ачышчэння мовы беларускай. У якім сэнсе ён развіваўся? Ну, гэта, в принципе, галоўныя ідэолагі беларускага пурызму — гэта Вацлаў Ластоўскі і Ян Станкевіч. Ластоўскі быў аўтарам крымска-маскоўскага слоўніка, па якім вучыліся ўсе нацыяналісты яшчэ гадоў 20-30 таму. Ян Станкевіч выдаў такі велізарны слоўнік великолитовский, московский, великолитовский, московский, там, белоруско-российский слоўнік. Его свой алфавітны парадак, карыстацца з гэтага ім вельмі зручна, але насамрэч гэта адна з самых грунтоўных прац у беларускай мове, зробленых у 20 стагоддзі. З аднаго боку, беларускі пурызм сабраў вялікую масу фактычнага матэрыялу, много моўных артэфактаў. З другого боку, крытэрыем беларускасці, чысціні для пурызма раней было адрозненне слова ад моваў суседніх народаў. Вот беларускім павінна быць такое, якое максімальна адрозніваецца ад расійскага, польскага, украінскага, там, літоўскага. Вот, максімальна адрозніваецца і тады быць чыстым. І, вот, в принципе, вось гэтая ідэя чысціні, зрабіць такую беларускую мову, якая была просто ах, вот, ты чытаеш, і калі ты на іншай мове там, разумееш, то тут ты нічога не разумееш. Ну, насамрэч, гэта вельмі прыцягвае. Вот калі для нас беларуская мова пачыналася, гэта сапраўды было самае моцнае ўражанне, што она валодае настолькі унікальным зместам, про который мы нават не здогадывались и не подозревали, что он есть. Нам говорили, что это то самое, что по-российски, только там с аками, да, там, ці як пишет, як чуецца, так и пишется, что-нибудь такое, да? А оказывается, там просто целый сусвет, які ад нас хавалі, а ён ёсць. Открываешь гэты слоўнік Ластоўскага і не разумееш нічога просто там, да? І разумееш, што табе вас там некалькі гадоў вучыцца просто там по гэтаму слоўніку, колькі всяго там. Але тут ёсць нешта такое у гэтай ідэі вельмі заганнае, да, што гэтая норма, она такая адносная, она просто адрознівае нас ад суседзяў. І беларускім атрымліваецца не тое, што беларускае, а тое, што просто добра адрозніваецца. І часта сапраўды там абсолютно беларускія словы патрапляюць з мовы, знікаюць толькі таму, што яны не надта адрозніваюцца. І акрамя таго, гэта ўсё яшчэ літаратурная мова, гэта не ідэя сакральнай мовы. Гэта ідэя. Вот свамова — гэта такі беларускі пурызм у квадраце. Гэта давядзенне беларускага пурызму, гэтай пурыстычнай традыцыі да лагічнага канца. Як пурызм развіваецца? Ён бярэ одно, другое слово, третье, там, вот, зборкі чысціні беларускай мовы, там, 1, 2, 3, 4 выдаваў Янка Станкевіч у Празе. А свамова утварае все словы адразу. Вот. Все чистые словы, все новые словы адразу. На ўзроўні граматыкі. Просто гэта спосаб зрабіць чыстую мову, не збіраючы артэфакты па вёсках, а наадварот, зрабіць яе зверху ўніз. Вот. Зрабіць такую граматыку мовы, якая бы зрабіла беларускім не тое, што адрозніваецца, а тое, што ўтвараецца паводле беларускіх правілаў. То бок змяніць крытэрый. Беларускае — тое, што ўтвараецца па-беларуску. Не тое, што адрозніваецца, оно может быть таким же, неважно. И изменить способ разумення и передачи мовы. Замест слоўніка павінна быць пэўны алгарытм, пэўны спосаб дэрывацыі. Вот. Людзі разумеюць павінны адно аднаго не таму, што яны валодаюць слоўнікамі, а таму, што ў іх аднолькавыя правілы ўтварэння слова. Ну, па сутнасці, гэта тое самае, што зрабіць беларускую мову такой жа мовай, як санскрыт, дзе на тых жа самых прынцыпах людзі разумеюць. Трэба разумець, што свамова гэта напрамак, гэта не рэч. Гэта замена ідэалу. Гэта не можа быць заменай мовы, насамрэч. Справа не ідзе про тое, каб замяніць сучасную беларускую мову свамовай. Справа ідзе пра тое, каб замест аднаго ідэала устанавіць іншы. Каб той ідэал, который ёсць, ён стаў на парадак ніжэй. Каб тая мова, которая ёсць, не чыстая мова, она заняла месца на прыступку ніжэй за ідэал чыстай мовы. Каб у беларускай мовы з'явілася яшчэ одна версія, прынамсі, которая стане побач і будзе ўплываць на гэтую мову сучасную. Будзе чыстая мова, мова высокага стылю, мова, на якой ўсё магчыма. І ёсць вот гэта размоўная сучасная мова журналістаў, газетаў, радыё, тэлебачання. Але гэта будзе пастаянны фактар уплыву. Свамова будзе пастаянна ўплываць на гэтую мову, которая сума адрознення. Ну, потому что гэтая мова, она, в принципе, стабильная, у яе стабильный крытэрый беларускасці. Она, атрымаўшы сваю там сістэмную граматыку, она стане такой інтэгральнай часткай культуры. А гэтая мова зменліва. І настолькі ж сама, наколькі на яе ўплываюць іншыя мовы, там, мовы там, ангельская, там, в основном, суседніх народаў, настолькі сама на яе зможа ўплываць і свамова. Які вось яшчэ адзін ідэал мовы. Ну, навошта нам гэта патрэбна, насамрэч? Што намі рухае? У прынцыпе, гэта, у вялікім рахунку, жаданне тое самае жаданне, якое рухала беларускімі нацыяналістамі вот ужо там 2 стагоддзя. Вот беларуская нацыя, она пачалася з разрыву з традыцыяй папярэдняй. Калі іншыя нацыі развіваліся як працяг, там, напрыклад, польская нацыя, то беларуская літаратурная мова, она пачала развівацца цалкам нанова. І ёсць вялікі разрыв са старабеларускай традыцыяй. Тое самае з усёй культурай. Дэ-факта мы вельмі маладая нацыя, которая постфактум усталёўвае сувязі з мінуўшчынай, прысвойвае сабе гісторыю. І мы нацыя, якая расце за кошт неафітаў. Мы як Амерыка, у якую прыбываюць пастаянна кожны год эмігранты. І яны адкрываюць для сябе вот этот новы кантынент, который нібыта існуе побач, але абсолютно невядомы, які можна засвоіць і зрабіць сваім. І паколькі гэта новае і маладое, і ёсць, у гэтага новага і маладога ёсць магчымасць стаць зусім нечым іншым. Не тым, што ўжо ёсць, а тым, што небывалае. І гэта магчымасць іншай мовы, зусім іншай, магчымасць унікальнага зместу, непаўторнага, яно патрабуе нейкай фармальнай гарантыі, нейкай фармальнай інкапсуляцыі. Каб выражаць гэты унікальны змест, патрэбна мова, якая будзе захоўваць гэты унікальны змест. Перш за ўсё, Гэта жаданне свабоды мыслення. Жаданне такой мовы, якая бы дазволіла мысліць па-сапраўднаму. Вот калі чалавек пачынае мысліць, ён аказваецца, што ён мысліць па-лацінску, па-старагрэцку, а не па-беларуску. Усё разумнае, што мы хочам сказаць, мы гаворым лацінізмамі, грэцызмамі, англіцызмамі. Насамрэч, чаму? Не таму, што наша мова не дазваляе мысліць, а таму, што ў нас, в прынцыпе, такая ўстаноўка. Той фармат мовы, які сёння ёсць, літаратурнай мовы, ён і не дазволіць нам ніколі мысліць інакш. Калі мы не зменім саму сістэму, не створым іншую сістэму, якая будзе дазваляць гэта, а не забараняць, то і ўсё наша мысленне будзе такім самым. Мы, спрабуючы мысліць, будзем пераходзіць у іншую мову. Свамова — гэта, перш за ўсё, ідэя мовы высокай, мовы для сапраўднай філасофіі, дзе можна думаць самастойна, апіраючыся толькі на беларускую мову, ні на якую іншую. Калі гэта будзе сапраўды беларускім мысленнем, а не мысленнем такім вось сучасным, глобальным. Гэта ідэя мовы высокай паэзіі. Чыстай мовы, на якой паэзія зможа утварыць свае унікальныя формы і свае унікальныя зместы. Стварыць нешта абсалютна неперакладальнае. Каб той, хто захоча перакладаць гэта, мусіў ствараць яшчэ адну свамову на сваёй мове. Власна, некалькі гадоў назад мы нават апублікавалі свайго роду маніфест. Была такая суполка «Маймова». Што там было? Там было першы пункт пра тое, што замест літаратурнай мовы павінен быць іншы ідэал мовы. Што літаратурная мова не павінна знікнуць, яна можа існаваць побач з гэтым іншым ідэалам. Што прынцыпам гэтай іншай мовы павінна быць чысціня. Гэтая чысціня — гэта чысціня словаўтварэння. Гэта не чысціня адрознення ад суседніх моваў, а чысціня правілаў словаўтварэння. Што гэта не проста вычышчэнне мовы ад запазычання, а гэта, наадварот, канструктыўнае яе ўзбагачэнне. Зрабіць мову словаўтваральна всемагутнай, каб яна магла сама ўтварыць усё, што яна запазычвае. Што гэта працяг традыцыі беларускага пурызму. Што такая мова патрабуе сваёй унікальнай граматыкі, створанай не як калька граматыкі лацінскай ці, напрыклад, санскрыцкай, а граматыкі, якая зыходзіць з самой гэтай мовы, з яе светагляду. І што гэты праект, ён адначасова з'яўляецца адказам на выклікі сучаснасці. Што вот гэта ідэя замяніць слоўнікі алгарытмам, яна абсалютна неабходная для выжывання мовы сёння. Што якраз гэта нам гарантуе поспех. Тое, што я казаў нядаўна на лекцыі пра беларускі нацыяналізм у будучыні, тое, што мы успадкавалі культуру музей, культуру артэфактаў, а нам для выжывання патрэбна культура тэхналогіяў, то свамова — гэта вот та аперацыя з мовай, якая патрэбна, каб замест мовы артэфактаў, мовы слоўнікаў зрабіць мову алгарытму, для засваення которой не будзе патрэбна чалавеку вывучаць бясконцую колькасць самых цудоўных слоўнікаў, Насовіча, Станкевіча, Ласоўскага, Байкова, Некрашэвіча, не вывучаць нашы цудоўныя творы класікаў, а каб сучасны чалавек мог атрымаць мову як алгарытм словаўтварэння. І быць упэўненым, што тое, што ён утварае, гэта правільна па-беларуску. То ён засвоіў мову, не вывучаючы гэтую бясконцую колькасць слоўнікаў, ніколькі не змяншаючы іх важнасць, карысць і не кажучы пра тое, што яны павінны знікнуць. Мы марым пра шырокую нацыю, не пра нацыю там, вузкую, которая як вёска ў горадзе існуе, а пра нацыю, которая могла бы ахапіць усю Беларусь. У нас сёння вот, 9 мільёнаў, да? На гэтай тэрыторыі спакойна можа жыць 150 і нармальна сябе адчуваць. І беларуская культура павінна стаць здольнай быць культурай шырокай, культурай не самазамкнёнай на сябе, а сапраўды ахопліваць мноства людзей. Сёння, на жаль, ёсць такое малазадаваленне ад таго, што нас мала беларускіх нацыяналістаў. Это, ну, з аднаго боку, таму што калі нас мала, то дастаткова паварушыць пальцам, і ты ўжо там герой, ты заўважны, і нічога асабліва не зрабіўшы, ты ўжо ў цэнтры. А ў шырокай нацыі так не бывае. Але па вялікім рахунку, калі мы хочам выжывання нацыі, нам трэба марыць пра шырокую нацыю. Не пра невялікую секту аматараў слоўнікаў, а пра тое, што можа быць лёгка тэхналагічна распаўсюджвацца без всякіх перашкодаў у сучасным свеце. І вот гэтая тэхналагічная рэвалюцыя, она, в принципе, она павінна ажыццявіцца і ў мове, вот, граматычна. Магчыма, насамрэч, для гэтай мэты ўвогуле не варта там ужываць слова свамова, проста трэба стварыць там граматыку беларускай мовы і там проста называць гэта беларускай мовай. Але пакуль гэта рэч у распрацоўцы, пакуль гэта напрамак, майстэрня, у якой мы пра гэта думаем, нам гэта слова падыходзіць. Троху пра тое, а што такое граматыка. Ну, беларускую мову, граматыку беларускай мовы стваралі, в прынцыпе, цікавыя і добрыя лінгвісты. Это Вячаслаў Тарашкевіч, Язэп Лёсік, Якуб Некрашэвіч, Ластоўскі. Вельмі цікавыя адукаваныя людзі, але асноўная ідэя граматыкі была такая. Гэта проста прымяніць лацінскую мадэль граматыкі да беларускай мовы. Любы, хто вывучаў лацінскую граматыку, ён разумее, што все граматыкі Еўропы створаны па яе мадэлі. А граматыка гэта не непазбежнасць, она не, гэта не анталогія, гэта не існае, што ёсць там, ну, ці слово, назоўнік, там, гэта не тое, што ёсць. Гэта інтэлектуальны канструкт, пэўны. Вот. Мы говорим не назоўнікамі, не дзеясловамі. Это мы говорим просто, вот это дзеяслова, это назоўнік, да? А мы говорим рэальнай мовай. Вымаўляем розныя сказы. Граматыка — это інтэлектуальнае абагульненне. Ну, напрыклад, індыйскія граматысты выдатна усведамлялі, што ніякіх, вот, все граматычныя тэрміны чыстая умоўнасць. Іх не існуе. Няма назоўнікаў, дзеясловаў, каранёў няма. Это просто інтэлектуальныя паняткі. Нас вучаць граматыцы як анталогіі пэўнай, што дзеяслоў, назоўнік, там, суфіксы, там, карані — гэта тое, што ёсць. Ім прысваиваецца гэты анталагічны маркер. Мы не разумеем, што гэта можа быць іншым, што гэта, в прынцыпе, не тое, што ёсць, а тое, што мы выдзяляем. И это важно, что, в принципе, грамматика — это то, что выделяется. Есть, например, штосьці, там, бла-бла-бла-бла-бла, там, сказали некий сказ, разделили его на части, например, сказали, там, это одна частина мовы, это другая, это там, третья. Разделили это слово еще на частки, скажем, корень, суффикс. Так? Вот это грамматика. Так? Это поверх, это мета-мова полная. Мова над мовой. И Вынік нашай школьнай адукацыі, што мы ўспрымаем граматыку як непазбежную існасць, такую вот рэальнасць. Яна проста ёсць, ёй, ну, трэба мець справу як з усякай рэальнасцю, і не прышыбіць. А насамрэч яе няма. Вот. Няма ніякай граматыкі. Ёсць сказ, ёсць там, ну, вот. Адзін сказ, другі, трэці. А граматыка — гэта інтэлект пэўны. І самае цікавае, што адну і тую самую мову можна ўтварыць з розных граматыкаў. Адзін і той жа сказ, который гучыць аднолькава, можна утварыць з іншай граматыкай. Вот то, што граматыка — гэта выдзяленне, давайте за гэта учепімся і падумаем тое, што вот мы глядзім на нейкі экран перад сабой, там ёсць нейкія колеры, мы выдзяляем там нейкія вобразы. Вось, напрыклад, кубак. Там мы скажам: «Кубак стаіць». Вот мы сказалі: «Кубак стаіць», в принципе, мы што маем на ўвазе? Што вот гэтая частка экрана, такая вот коричневая, ёй приписали, вот этому набору, так сказать, пикселей, приписали нейкае дзеянне, што вот стаіць. Гэты кавалак экрана робіць нейкае дзеянне. Калі мы яшчэ крыху задумаемся над гэтым, мы зразумеем, што гэта вот поўны абсурд. Нейкі кавалак экрана нейкае дзеянне выконваць не можа, в принципе. Это інтэлектуальная аперацыя прыпісвання нейкага дзеяння нейкаму вобразу. Мы маглі бы сказаць зусім інакш. Стаянне кубка, напрыклад. Мы выдзелілі адразу стаянне, а пасля прыпісалі яму нейкі вобраз. І вот гэта ўжо дзве розныя граматыкі. Адна граматыка — гэта кубак стаіць, вот гэты карычневая пляма носьбіт дзеяння стаяння. Бо чалавек ідзе, мы выдзяляем фігурку, і гэтая фігурка пошла. А можна сказаць рух чалавека. Мы выдзяляем рух, а ўнутры яго чалавека. То з гэтым экранам, які мы дзелім на вобразы, можна абыходзіцца рознымі спосабамі. Што гэта азначае? Што, напрыклад, вот мы ўтвараем слова какое-нибудь, там ёсць, не знаю, там стаяць, а ёсць там які-небудзь стаяльнік, той, хто стаіць. Як вы думаеце, што было спярша? Стаяць? Ці суфікс ці корань? Вот. Суфікс да кораня дадаўся, ці корань да суфікса? Калі задаецца такое пытанне, хутчэй за ўсё суфікс. Ну, традыцыйна лічыцца, што дзеяслоў на пачатку стаіць. Ну, гэта традыцыйна, як Ну, традыцыйна. Спачатку корань, потым. Ну, вот, а что? Может быть и так, и так. А, так. Проста што зменіцца ад таго, што спачатку будзе суфікс нік, а ўнутры яго там стаяць, напрыклад, акажацца, да? Вот калі мы проста дужачкі расставім, то будзе нік, а ўнутры яго ста. Або наадварот, ста, а да яго нік. Гэта розная карціна свету проста. Слова адно і тое самае, а карціна свету ўжо зусім іншая. Вот можна ўявіць сабе сказ, які складаецца з суфіксаў, а туды дадаюцца карані. І вот была абстракцыя, а стала канкрэтыка. Да? А можна ўявіць сабе сказ, дзе ёсць такія зёрны карані, тым выдзялялі каранёў, набудавалі паміж імі сувязю, да? І гэта зусім іншая карціна свету. Вот што такое граматыка, в принципе. Граматыка — гэта не дзеясловы, назоўнікі і правілы всякие. Это карціна свету. Это вот наш фундамент нашего светагляда. Мы жывём у свеце, дзе кубак стаіць. Так? А ёсць іншыя народы, дзе, напрыклад, кубак стаяць в прынцыпе не можа, для яго дзеяслоў стаяць непрымянімы. Не можа стаяць кубак. Вот Ігар стаяць можа, а кубак не. Кубак можа быць пастаўленым. Так? Чаму? Таму што, в принципе, напрыклад, прыпісаць к этому кавалку там экрана нейкую волю, это, ну, абсолютно глупо, следующее просто ну, звычайнай разумнасці. Ніякі вобраз сам па сабе не з'яўляецца крыніцай дзеяння. У яго няма волі. Ён не можа вырашыць і стаяць. Вот. Яго воля ёсць, ён можа вырашыць і стаяць. А камень, кубак не можа. І гэта вельмі лагічна, насамрэч. Вот ёсць, напрыклад, мова актыўнага ладу, дзе все назоўнікі дзеляцца на там катэгорыі. Адны з іх там маюць волю. Зноў жа, гэта значыць, што калі мы, напрыклад, кажам «птушка ляціць», то пад птушкай мы разумеем не, мабыць, хутчэй за ўсё, не кавалак там экрану, а нешта патойбочнае, што рухае гэты вобраз, нейкую волю. А вот там камень не можа ляцець, он может там быць каким, не знаю, там, як сказать, ляціць упрощенно, знаешь. Брошен. Вот. Таму, в принципе, калі мы гаворым пра самастойную граматыку мовы, мы гаворым не проста пра тое, каб перакласці ўсе лацінскія тэрміны на беларускую мову і проста зрабіць там такую пурыстычную граматыку. І не тое, каб проста зрабіць словаўтварэнне, а пра тое, каб знайсці вось гэтую унікальную мадэль як ад гэтага выдзялення вобразу, як будуецца мова. Да? І у наборы нейкіх правілаў гэта выявіць максімальна кароткім. Бо гэта светаглядная аперацыя, свая граматыка. Які яшчэ ў свамове ёсць такі важны пункт, это сваё пісьмо. Вот, што беларуская мова павінна мець сваё пісьмо. І гэтае пісьмо павінна быць створана на аснове беларускага арнаменту. Это і павінна быць візуальная форма мовы. Яна там першапачаткова, арганічная. Вось. Але гэта таксама праект, гэта не нейкі канчатковы рэцэпт. Бок у нас ёсць нейкія шрыфты, там, в принципе, мы ў гэтым далёка прасунуліся. Мы ўплываем на масавую культуру. Вось. В принципе, гэта ідэя, она была такая вельмі даўняя. І толькі вось, пакуль мы не сталі ствараць мовы, мы не ведалі, як гэта рабіць, пакуль не зразумелі, што гэта таксама мова. Пісьмо можа быць зусім іншым, то бок не такім, якім мы зараз. Справа не ў тым, нават проста, каб кожную літару замяніць там арнаментам. Вот, напрыклад, калі мы возьмем японскую мову, то там вельмі дзіўнае пісьмо. Там ёсць карані, которые обозначаются китайскими иероглифами. Кожны корень, там, иероглиф, все два. А все суффиксы, приставки и сувязь паміж словамі выражаются японским алфавитом. Это вельмі цікава. Знаешь, есть такие атомы мовы такие, иероглифичные, они вельмі выделяются у пісьме. И все звязки паміж ними, все пластичное, выделяется фонетичным алфавитом, например. Орнамент, на самом деле, придатный для всего. Он может быть основой иероглифичного письма символичного. Ён выдатна для гэтага падыходзіць. Ён можа быць прыстасаваны да фанетычнага алфавіту вельмі лёгка. Ён можа быць увогуле алфавітам сэнсавым, як тое, што мы рабілі у Актыцы. Алфавітам сэнсаватварэння. І паколькі гэта праект, пытанне яшчэ адкрытае, якім павінна быць пісьмо. Можа быць, у нас з'явяцца зусім іншыя ідэі, як гэта можна зрабіць. Самае цікавае, што як толькі мы гэта закрываем, выносім нейкае канчатковае рашэнне, гэта перастае быць праектам, перастае развівацца, і у нас узнікае энергія. Да? То бок, для нас самае важнае — гэта трымаць гэты праект адкрытым, то бок не заканчваць. Так, як мы будзем, што мы будзем рабіць на семінары? У нас ёсць задача, некалькі задач, которые мы будем вырашаць. Практычна мы будем рабіць што? У нас ёсць рэчы, которые по-беларуску ніяк не называются. Вот. Як будзе по-беларуску там, філасофія, там, ці паэзія. Вот. А нібыта ніяк. Да? Але ў гэтых словаў ёсць свой нейкі этымалагічны сэнс. Больш таго, калі мы паглядзім на іншыя мовы, на арабскую мову, там, на санскрит, хотя бы нават на славянскія мовы, оказывается, что там паэзія і філасофія называюцца нейкімі іншымі словамі. Бок яны ухитрились назвать по-своему там культуру, цивилизацию и многие-многие Што за гэтым стаіць, як гэта робіцца? Ці ёсць у нашай мове нейкія рэсурсы, каб даць свае імёны таму, што мы прывыклі называць запазычаннямі? Бо калі мы не можам, то это значит, что, в принципе, мы вельмі много чего не можем. Мы і мысліць па-беларуску не зможам. То-бок мы павінны магчы. Нават калі мы не будзем гэтым там шырока карыстацца, вот сама магчымасць все называть по-свойму, она вельмі важная. Вот. Она просто гарантует нашей культуре тое, что у нас может быть самастойнае мышление. Наша культура здольная на все сама. Вот и на кожным нашым семінары у нас будзе тэма. Это будзе адно, ці два, ці тры словы, якія мы павінны, там, ну, умоўна кажучы, перакласці. Але не перакласці, насамрэч. Задача у тым, каб зразумець, што гэта такое, нейкае сфармаваць сваё разуменне і назваць па-беларуску гэта. Даць гэтаму одно, два, три, четыре, там, колькі заўгодна імёнаў, падысці да гэтага з чыстага ліста. Вот зрабіць гэтае вяртанне ў чысты свет, дзе все можа быць названа нанова, стаць такім чалавекам, который дае імёны, а пасля назваць. Спярша мы берем нешта для сябе незразумелае, я не помню, что такое сэнс. Вот. Гэта слова там вымераў таких значений вельмі много. І кожнае з іх можа быць нагодай для называння. А далей мы пачынаем называць, шукаць самае лепшае. Ну, на гэтай стадии мы разнявольваемся, мы просто называем. Самі збіраемся все разам, і, магчыма, адзін ці два ці тры чалавекі расказваюць сваю версію, як яны называлі, што яны пры гэтым думалі, што яны ўкладалі ў гэты сэнс. Адначасова адбываецца вельмі цікавая з'ява, што тое, што мы не разумелі, чым проста карысталіся, становіцца для нас напоўненым сэнсам. Што пакрысе свет становіцца зусім іншым. Ён становіцца ясней, празрысцей, і мова становіцца больш сваёй. Она ўжо не такая чужая. Не просто тое, што мы не можам мяняць, а только тое, чым мы карыстаемся, а тое, што мы самі можам змяніць. Мы як бы ствараем беларускую мову нанова. І вот гэтая мова, которую мы самі створым, яна будзе для нас нашмат родней, чем тая, которая была до таго. А як мы будзем вырашаць Она такое слова? мае блізкую такую інтымную сувязь з сабой. Потому что то, что вы самі ўласна стварылі, вот, оно до вас нашмат бліжэй, чым тое, што вам просто дасталося. Што? Як мы будзем вырашаць тое слова, якое мы знойдзем для іншамоўнага слова, беларускае ці не? Што робіць слова беларускім? Створана па беларускіх правілах. Значит, задача галоўная не просто вынік нейкі, знайсці слова, а метод, способ. Засвоіць способ этымалагічнага мышления. Каб этымалогія для вас стала способом думаць і знаходзіць адказы. Каб мова была тым, на што можна абапірацца, развіваючы думку. То бок, ну, я скажу еще там крыху про гэту ідэю. Ну, перад тым, як словы сталі азначаць што заўгодна, яны азначалі свой этымалагічны сэнс. Вот, напрыклад, там Шры Аўрабінда в сваёй кнізе «Вытокі арыйскай мовы» піша, што принцип мова рышы, которые стваралі веды, она была настолько свободное словотворение, что в той час утвараліся карані. Карані мелі сваё значэнне. Кожны гук у іх меў значэнне. Ён прыводзіць некалькі прыкладаў, якія для нас былі вельмі натхняльнымі. Ён бярэ корень «дал», разбіваць, і аналізуе ў ім гукі «д» і «л». Это не просто ГУД, такое значение мае, что это некий раскол, вот это разделение. Как ён кажа пра ваўка. На санскрите волк — это врка. В принципе, этимологично это слово означает разрывальник. Вось. Але з іншага боку, вот гэтым разрывальнікам можна было назваць вот всякого, хто разрывае. А і сапраўды ў Рыгведзе ім называюцца там і багі называюцца, і людзі там гэтым воўкам называюцца. То бок уявіць сабе мову, якая не прывязана да рэчаў як ярлык заўсёды, так? А якая называе нешта, у чым знаходзіць гэты прызнак. Вось, убачылі разрывальніка, сказалі «разрывальнік». А цяпер усё, гэта толькі воўк. А кожны іншы разрывальнік, трэба шукаць нейкае іншае слово. Да? Адсюль, в принципе, у старажытных мовах, калі мы бачым спіс значэнняў, мы вельмі здзіўляемся, там может быть 30 значэнняў. І думаем, як это можна карыстацца, як можа быць у аднаго слова 30 значэнняў. А так, таму што ніводнае з іх не было значэннем. Это было применение. Вот. І калі мы пачынаем думаць чыстай мовай, шукаць назвы, мы менавіта вяртаемся ў гэты свет, дзе мова яшчэ не была прывязаная да рэчаў канчаткова, дзе яна была свабодная, дзе можна было проста называць, знаходзячы. Наш наступны занятак, ён будзе прысвечаны таму, каб мы для нашай задачы атрымалі хоць нейкі інвентар, якім чынам гэтая задача выканальная. Ігар ведае многа моваў старажытных і сучасных, мае добрую лінгвістычную адукацыю. Я папрашу яго расказаць наступны раз, што такое этымалогія, з гледзішча лінгвістыкі, з гледзішча традыцыйнага, і якія канкрэтна інструментары можам выкарыстоўваць у нашай рабоце. Якія ёсць слоўнікі, там, якія ёсць нейкія інструменты для того, каб працаваць з мовай, дзе шукаць, вот, што словы могуць значыць, шукаць падтрымку для свайго мыслення. Як працаваць з беларускімі каранямі. Мы их уже, в принципе, пералічылі все. У нас есть такі слоўнік каранёў со значениями. Вы будете ими карыстацца. У нас есть нават такая бета-версия программы белорусского дериватора мовы. Покажу зараз. Интернет зловил. Правда, программа не закончена. Есть такий сайт www.свамова. Про його ще ніхто не ведає. Программушка. И тут есть великий-великий список корней. Долго играли. Тут можно выбрать его, сделать какую-нибудь вставку, распрягать, поглядеть, каким чином оно там утваралось. Ну, улічыце, что это бета-версия. Утварыць першы слоўнік, их довольно уже много. Не знаю, его можно обрать, посклонять на это слово, поглядеть его деривацию, утварыць другасныя імёны, утварыць дзеясловы другасныя, іх зноў можна распрягаць, іх зноў можна утварыць імёны і так до бясконцасці. Бясконцы, трэба дэрывацыя всех там. Ну, это будет развиваться, спадзяюся. Ну, значит, галоўная мова, как вокруг были люди, которым это цікава. Такие проекты, как бы, все начинает так скончаться, калі няма притоку энергии некой. Особливо такие справы, которые связаны с развитием мовы. Вот. Ну, наступны раз мы как раз будем говорить про все такие практичные сродкі, которые мы можем використовувати при роботі. Який, ну, вот, конкретний вынік, да, вот человек рыхтуецца, што ён павінен зрабіць? Ён павінен напісаць там невялікае эсэ, тэкст, не знаю, Пра сваю гэтую дэрывацыю, которую ён зрабіў на чыстай мове, не выкарыстоўваючы запазычанні. Ну, старонкі дзве, напрыклад, тэксту. Значит, одну, не знаю. Ну, але, в принципе, это такое практыкаванне. Вы можете рэпрэзентаваць гэта там, ужываючы любыя словы, да? Але просто гэта такі практыкум. Вот. Што мы можам зрабіць, не выкарыстоўваючы нейкія запазычанні, і наколькі мы ўвогуле здольны мысліць чыста, просто зыходзячы з самой мовы, а не зыходзячы звонку. Допустим, мы там думаем пра нейкую дэрывацыю, якім чынам называем, у нас постоянно з'яўляецца нейкае просветление. Вот так, вот павінна называться так. Мы пишем текст про это. Вот. На свамове. Приходим и, паколькі нас много, зараз, пакуль што яшчэ не разбегся, трохі магчыма, што раз тут, раз тут. Не. Мы приходим и робім нейкую прэзентацыю свайго там бачання і чытаем гэты тэкст. Калі нас будзе так много, то два чалавекі, допустим, кожны раз. Тэмы, ну, я папярэдне вывешваў, там былі такія тэмы, як там, філасофія, там, напрыклад, мастацтва і паэзія, там, культура, цывілізацыя, суб'ект, аб'ект, або, напрыклад, музыка. Вы можаце выбраць сваю тэму, якая вам цікавая. Это может быть не из того спісу там тэмаў, которые я приводил. Галоўнае, каб это для вас было стымулам для мыслення. В принципе, самым жаданым для мяне вынікам было б тое, каб мы праз, там, не знаю, семінараў 10 гаварылі бы не семінар, а нешта іншае, і разумелі бы адно аднаго. Каб увогуле у гэтае мысленне на чыстай мове з'явілася бы пляцоўка, дзе гэта магло бы гучаць. Не быць нечым дзіўным там, да, а быць такім практычным, інструментальным. Да? Калі мы ствараем беларускую філасофію, трэба ствараць на беларускай мове. І гэта не павінна быць не філасофія, гэта павінна быць нечым іншым. Гэта павінен быць наш беларускі космос. Космос. Ну, вот. Куды, на што бы мы ни стали, да, мы шукаем, что самое важное, мы назвали не сами, мы просто взяли. А мы могли бы не только перакласці нешта, там, калі мы толькі пачынаем перакладаць, ставить такие задачи, оказывается, что побач есть зусім іншыя магчымасці, есть зусім нешта неяснае ў іншых культурах, што мы просто нават і не збіраліся называць, можем. Як толькі мы ў гэты пласт мовы ўваходзім, там оказываются іншыя магчымасці, про которые мы не ведалі бы, каб такія задачи не поставили. Вось. Ну, напэўна, у мяне на сёння ўсё. Вот, давайте можем задаваць любыя пытанні, абмяркоўваць. Так, а дзе гэтая тэма? Я не зразумела. По-моему, яны былі на сайце ведучых в описании курсу. Што, ты наступны раз нам трэба? Не, это будзе праз раз. То бок на наступны раз толькі Ну, прачытаць до наступнага готова. разу вы паглядзіце гэтай тэму, выберите сабе, ну, что-нибудь, ці придумайте сваё. Вот. А наступны раз мы уже скончым тым, што у нас будзе замацаваны такі спіс тэмаў, хто за што адказвае і калі гэта будзе. Вот. Под конец наступнага разу мы распишем такі календарны план. Што, як вам такая ідэя? А вось такое пытанне. А ці натхняліся вы ідэямі лінгвістычнымі Кацярыны, напрыклад, які казаў таксама пра унутраную форму? Якім натхняліся вось паэты, сімвалісты? Зноў ж такі, паралелі з Не, мы не натхняліся. Мы натхняліся граматыкай Паніні. Ну, серьезно, у нас был такой санскритологичный семинар, где все было накіравана на то, как граматыку Паніні перакласці. Мы пераклалі. У нас есть пераклад полный, есть другая редакция, которую мы рабілі так вельмі, ну, нас настолько досконало, что спыніліся на другом разделе перакладзеным. Вось. Але мы марым все-таки закончить это и выдать этот пераклад. Ён просто Самы шыкоўны з усіх перакладаў, але яшчэ не закончыў. Вы нешта казалі, я вас перабіў. Это я казала, просто я думаю, што ці вось ёсць рызыка дайсці там ад свамовы, вось яна ўсё ж такі нейкая агульная застаецца, так? Можна дайсці да уласнай нейкай мовы. Не будзе такого, што кожны ўсё ж такі у кожнага, ну, з'явіцца свае ўяўленні, свае, ну, скажем, першасныя адчуванні, там дзейнікі ў назоўніках ці назоўнікі ў дзейніках, ці суфіксы там яшчэ ў чымсьці. Ну, вось ёсць такая рызыка, што Ну, кожны зваліцца. Ну, тут уже, мабыць, гэта залежыць ад фантазіі кожнага канкрэтнага чалавека. Ну, калі ўвогуле у нас будзе такая сітуацыя, што мы будзем гэта разумець, вось, што на гэтым узроўні знаходзіцца, бо гэта на сёння вельмі так, ну, цяжка глядзець на свет вот так вот, да? То есть мы жывем у свеце, дзе ўсё за чыстую монету прымаем. Да? Вот выйсці на тот узровень, дзе зразумець, што мы маем справу з карцінай свету, а не са светам. Так? І яшчэ мець магчымасці змяняць, потому что мы маем этымалагічны такі інструмент, мы разумеем, як мова будуецца, і на тым узроўні, дзе яна будуецца, там, мець у гэтым яшчэ індывідуальнасць, это просто шыкоўна, конечно. Да, увогуле, здольнасць утвараць мовы, она такая, ну, это жаданы вынік. Да, вот. У меня есть яшчэ ідэя семінара, акрамя семінара па свамову, ёсць ідэя семінара па канструктыўнай лінгвістыцы, дзе бы мы просто на кожным семінаре утваралі бы новую мову, а не штучную мову. Вот гэта якраз туды, я думаю, та актыўнасць. Там можна кожнаму сваю. Ну, я думаю, што мы вызем. Я кожны год раблю такія лінгвістычныя эксперыменты, мяне звычайна запрашаюць там, інстытут эфектыўнага развіцця Бахціярова. Запрашалі на свае летнікі, і там часта кожны год адбываюцца новыя лінгвістычныя эксперыменты, і мы ствараем некалькі штучных моў. Звычайна. В принципе, гэта все хочацца перанесці таксама ў нейкую больш стацыянарную форму, дзе бы можна было займацца ўтварэннем моваў вот так вот, ну, не раз на год, а там, напрыклад, кожны тыдзень на працягу там, паловы года, напрыклад. Это вельмі цікава, насамрэч. Напрыклад, стварэнне сімвалічных моваў, дзе кожны гук мае сэнс. Мы стваралі такія мовы, і людзі на іх між сабой рабілі нават нейкія зносіны, пісалі тэксты на такіх мовах. Гэта вельмі цікава. Стваралі візуальныя мовы таксама вось. Арнаментальная мова, на ёй таксама пісалі сказы, пасланні, вершы. Але, звычайна, гэта не хапае часу. Калі сапраўды рабіць такі курс на там, хаця бы на заняткаў 10, там, 15, то можна зайсці нашмат далей, чым робіць раз на год. Ну, гэта не адмяняе таго, што свамову ўсё адно трэба рабіць. Яшчэ які-небудзь ідэі, не знаю, там, пажаданні, пытанні? Так, у нас час. Што, Калі свамова зменіцца так, ну, вельмі значна, вось, напрыклад, ад нашых там прапановаў, вы будзеце шкадаваць іх, Міхал? Я ж Ну, нас шмат, і Больш за кожны што хочу, каб это перестало быть моим просто. Не то, что снять, ну, как оно пачало жить своим жыццём просто. Просто, конечно, цікава там стварыць, быць аўтарам нейкай ідэі, так? Ну, нашмат цікавей аўтарства сваё згубіць, калі оно пачало жыць сваім жыццём. Казалі, што вы, выбачайце. Вы казалі, што беларускае слова тое, якое зроблена па беларускім правілам. А што гэта за правіла? Ну, вот мы правила ствараем, слова ствараем. А як жа мы будзем ствараць беларускія словы, калі мы не ведаем тых правіл, якія вы стварылі? То бок мы сначала вывучым, всё правильно, спачатку вывучым правила. Есть некая мова, которая уже есть, слоўнікі там, так? Мы спярша бяром іх, абагульняем, робім правила, пасля з гэтых правил утвараем. Гэта такі працэс, які абарочваецца. Нашы папярэднікі назбіралі артэфакты. Мы іх вывучылі, зрабілі тэхналогію. З гэтай тэхналогіі зрабілі зноў артэфакт. Вот тыя другія артэфакты, которые яны зрабілі, яны ўжо не такія, которые яны сабралі. Яны ўжо штучныя, это уже культура. Вот яны назбіралі артэфакты, а мы зрабілі культуру. Потому что культура — это то, что узнаўляецца. Культура — это не то, что назбіралі ў музей. Культура — это то, что стварылася. Культура — это вот, посеяли, оно взошло, взяли, снова посеяли, снова взошло. Вот это культура. Это колозаворот, вот это насенне. В землю, назад. Это, ну, это адказ на пытанне, як культура. Культура — это вот способ узраблення зямлі. Да? Калі мы не можам нешта узнавіць самі, значит, это не культура некая, это просто мы там поставили на полочку там нешта цікавае. Культура — гэта калі мы можам ствараць. Калі мы губляем магчымасць стварэння, калі наша там мова — это не то, что мы ствараем. Все, значит, она уже не наша будзе, она праз 20 гадоў мы знікнем. Это инерция просто. Калі мы перестали ствараць это, значит, это уже не наше. Наша задача, в принципе, в тым, каб мы не перестали гэта ствараць, каб яна было наша. Вот. Каб это не был нейкі там суцэльны штамп і нейкі там стандарт. Гэта падобна на паэзію, таму гэта паэзія. Там, потому что ў Европе это таксама верлібрамі пішуць, і гэта лічыцца паэзіяй. У нас таксама гэта лічыцца паэзіяй, таму што там нагадвае. Вот. Нам патрэбна нейкі свой крытэрый паэтычнасці. Вот, а што гэта ўвогуле такое? Нейкі глубокі сэнс. А што такое ўвогуле, зыходзячы там нашага светагляду, паэзія? Якім словом гэта будзе называцца? Да? Па-грэцку з паэзіяй гэта просто рабленне. Ну, дзеяслоў там, это, як яго, пэо, просто рабіць азначае. Вот мы калі называлі паэзію, ну як бы назвалі яе, там, рабленнем назвалі? Я бы сувязь это назвала. Ну вот, у вас будзе магчымасць. А можна зусім новае слова прыдумаць, праўда ж? Хотя сувязь — это таксама, это беларускае слова сувязь. Ну, калі там ёсць беларускі корень, там, беларуская прыстаўка, беларускі суфікс, значит, можно не беларуская. Ось у сувязі з гэтым, напрыклад, пераклад Бібліі Васіля Сёмухі, ён зроблены на чыстай мове ці Ну, ці не на зусім на чыстай? літаратурнай. І, напрыклад, творчасць Алеся Разанавай, яна таксама свамавітая. Ну, чаму? Вот Алесь Разанаў якраз такі, ну, той, каго варта лічыць папярэднікам, ну, ад каго варта ўзводзіць традыцыю. Канешне, гэта якраз той узор такого мыслення самой мовай, ну, калі сама мова мысліць. І таксама вельмі такі цікавы узор засваення запазычанняў, этымалагізацыі іх і пераасэнсаванне іх у самой мове. Разанаў не пазбягае запазычання, ён іх проста разумее па-беларуску. Ну, клас, і цікава, і страшна. Ну што, тады, мабыць, сёння закончым. І будзем рады вас бачыць.